У хакейнай Дынамо на пасаду галоўнага трэнера чакаюць фіналіста Кубка Стэнлі. Батэ злівае Артёма Канцавога, а МЛ Магамеда Адзіева. Што ўвогуле адбываецца ў беларускім футболе? Гэта YouTube канал Шаснок, меня зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Давайте адразу некалькі важных хакейных навін. Ягор Шаранговіч запрасіў абмен з Калгары. Аб гэтым піша журналіст Іан Кларк. Беларус прадставіў камандзе спіс з 31 клуба, у якія ён гатовы перайсці. На жаль, апошні сезон для Ягора атрымаўся вельмі няўдалым. У 78 матчах беларус выбіў 15 галоў і 14 асістаў. Гэта найгоршы сезон для Шаранговіча па выніковасці. Ну і яшчэ раней іншы журналіст паведамляў, што і сам Калгары хацеў пазбавіцца кантракта Шаранговіча. Таму падобна на тое, што гэтае намаганне расстацца ідзе з абодвух бакоў. Ну і все ідзе да таго, што наступны сезон Ягор пачне ў новай камандзе. Напэўна, для яго гэта будзе добрай устраскай, але паглядзім. Ну а мінская Дынамо застаецца адзіным клубам КХЛ, які яшчэ не мае галоўнага трэнера. Улічваючы, што каманда нібыта мае агромныя амбіцыі, вельмі шмат імёнаў з'яўляецца ў медыа, хто можа ўзначаліць гэтую каманду. Сярод іх амерыканец Джон Груден. Ускос на яго кандыдатуру пацвердзіў гулец Дынамо Артём Дзімкоў. Ён сказаў, што у будучага галоўнага трэнера Дынамо яшчэ не скончыўся сезон. І сапраўды ў той час яго каманда выступала ў фінальнай серыі АХЛ. Ну і інсайдеры кажуць, што ў Мінску пад такога трэнера гатовы ўжо сыпануць $1 мільён. Пад гэтыя размовы добра кладзецца і той інсайт, што да працы ў Дынамо хочуць вярнуць Міхайла Грабоўскага, які зараз жыве з Груденам у адным горадзе. І яшчэ адна цікавостка. У 2003 годзе Грудена яшчэ ў якасці гульца выклікалі ў зборную ЗША на чэмпіянат свету. І той турнір каманда праваліла, апынуўшыся на грані вылета ў Д2. Але зборная штатаў выратавалася, бо ў асабістай сустрэчы перамагла беларусаў, якія акурат і вылецелі ў Д2 ў тым сезоне. І вось яшчэ адзін паўночна-амерыканскі трэнер, якога таксама сватаюць у Менскае Дынамо. Гэта Дамінік Дюшарм. На працягу апошніх 3 сезонаў ён уваходзіў у трэнерскі штаб Вегаса, але крыху раней у сезонах 20-21 і 21-22 ён узначальваў Монрэаль. Дык вось, ужо ў першы сезон працы з камандай ён вывеў яе ў фінал Кубка Стэнлі. Як вам такая рэгалія? Вообще топище квартальных местечковый физрук по сравнению с ним. Ха-ха-ха, Локомотив будет донашивать наши носки с дырками. А в Минск едет финалист Кубка Стэнли. Может, еще разок повторите лучшее достижение в истории и выйдете во второй раунд. Очень сильный специалист. Цікавая навіна, конечно, пытанне толькі ў тым, чаму апошнія 3 сезоны гэты трэнер не меў прапаноў у якасці главнага трэнера. З іншага боку, ў гэтым сезоне з Вегасам трэнер зноў-таки дайшоў до фінала Кубка Стэнли. Гулец Манчестер Сіті і зборнай Егіпта Амар Мармуш паўдзельнічаў у геаграфічным чэлленджы. Яму трэба было знайсці на карце краіну свайго аднаклубніка. І калі справа дайшла да Матэя Кавачыча, яго радзімый Мармуш пазначыў Беларусь. Цікава, што сапраўдная радзіма Кавачыча, Харватыя, у 2 разы менш па насельніцтву і ў 4 менш па памеры, чым Беларусь. Вось дзе сапраўды маленькая краіна. Шах і мат, Сабаленка. А яшчэ Мармуш не змог знайсці Узбекістан Абдукадыра Хусанова, а ён ужо хутка стартане на чэмпіянаце свету. Калі вы гэтага не ведаеце, то ў вас няма прылады бай-трыбунаком. З ёй значна лягчэй сачыць за футболам, бо Узбекістан яшчэ ў 5 гадзін раніцы будзе гуляць. Глядзець у жывым эфіры не надта зручна, а тут адразу прачнуўся і паглядзеў вынікі. Всё вельмі зручна. І там жа будуць усе навіны па матчу. Ну, а калі вы жывеце ў Варшаве, то ўвогуле прыходзьце на нас з Сашам Гуліным на сумесны прагляд гульні Аргенціна-Аўстрыя. Усё адбудзецца на лакацыі Stand Up Local, вельмі клёвая пляцоўка, таму абавязкова прыходзьце. Спасылка, па якой можна набыць квіточкі, будзе ў апісанні да гэтага роліка. Ну а мы давайте пойдзем далей, паговорым пра беларускі футбол. Што адбываецца з Батэ? Вось нехта зможа адэкватна неяк патлумачыць. Андрей Капскі звольніў Артёма Канцавога з пасады галоўнага трэнера. Яшчэ не так даўно, калі Батэ сенсацыйна ўзяў Кубак Беларусі, кіраўнік каманды амаль кланяўся ў ногі галоўнаму трэнеру. І па справе, бо менавіта Канцавога называлі галоўным кузнецом гэтай перамогі. Перад фіналам былі размовы пра тое, што ёсць пэўнае непаразуменне паміж Капскім і Канцавым, але думалася, што такая эмацыйная перамога ў кубку і выхад у кваліфікацыю Еўракубкаў дадуць пэўны імунітэт Канцавому. Ну, то бок дадуць яму яшчэ трохі папрацаваць. А не, звольнілі. Адразу пасля нічыей з Белшынай у чэмпіянаце Беларусі. Я не ўбачыў нейкіх эмоцый, агню ў вачах пасля матчу.
Неяк у нас усё атрымалася спакойна і будзённа. Я просто не змог гэта ўжо прыняць. Пасля гульні набраў Артёма Владимировича, сказаў, што мы 2 тыдні таму размаўлялі. Я пазначыў тое, што або мы перамагаем і ў мяне няма ніякіх пытанняў, альбо мы губляем ачкі і я пачынаю ўключаць нейкія рычагі. І рычагі сапраўды пачалі ўключацца. Капскі прапаноўваў неяк устрахнуць каманду, правесці нейкія ратацыі. Канцавы не захацеў, каб нехта ўлазіў у яго працу. Кампрамісу ў выніку не знайшлі. Калі мы паглядзім на месца Батэ ў турнірнай табліцы, ёсць адчуванне, што ўжо ў гэтым сезоне каманда можа апусціцца ў D1. Можа, канешне, Капскі малодшы ведае, што робіць, і новы трэнер сапраўды ўстрахне каманду, але падаецца, што ўсе падобныя крокі, які гэты кіраўнік рабіў раней, яны толькі яшчэ мацней прыбівалі клуб. І вось усе гэтыя рашэнні былі больш падобныя на нейкую істэрыку, а не на нейкі там план. Напэўна, малады кіраўнік каманды хацеў быць падобным на свайго бацьку, такі крыху аўтарытарны лідар, з якім не можа быць ніякіх кампрамісаў. Як ён сказаў, так і павінна быць. Але падаецца, што атрымалася пародыя на чыжа у самым горшым сэнсе. Проста бясконцы і бессэнсоўнае боўтанне галоўных трэнераў. Падаецца, ад такога бомбанула нават у Алексея Багі, вось што ён сказаў. Не разумею гэтых ваганняў шчыра. Што цяпер павінен зрабіць новы трэнер? Прыехаць заўтра на базу і прайсці 3 раунды еўракубкаў? Ці выцягнуць каманду на бронзу? А калі ён не пройдзе першы раунд? Тады атрымліваецца, па гэтай логіцы яго таксама трэба звальняць, бо задачу не выканаў. І тады сезон будзе заканчваць ужо 3-й трэнер. Таксама Бага дадаў, што трэнера трэба падтрымліваць, і толькі тады будзе нейкі вынік. Ну, слушна, што тут дадаць. Думаю, гэта сапраўды той момант, калі гісторыя Батэ у вышэйшай лізе сапраўды можа скончыцца. Ці я ўжо неяк нагнетаю. Хаця нешта дзіўнае ўвогуле з трэнерамі ў Беларусі і ў беларускім футболе адбываецца. Галоўнага трэнера МЛ Магамеда Адзіева адхілілі ад працы з камандай, то бок ад трэніровак. Выконваць яго абавязкі будзе Сергей Баланович, то бок гулец каманды, дзейнічы гулец каманды. Я не понимаю, МЛ Витебск что хочет? Одни победы? Надо найти своего тренера. Все правильно. Возьмите Андрея Капского к себе. Сработаетесь. Я ввогуле не разумею, что отбывается. Фальшивый клуб, дебильное решение. Так и мае быть. Лявонов крыница мудрости и вытрымки. Стабильно в МЛ только смена тренеров. Закрывайте проект. У них предеврокубковое обострение у всех. Срочно надо штаб менять. Совсем одурели, господа. Кто работает в МЛ, тот в цирке не смеется. Капский, я самый клоунский руководитель в лиге. Леонов, подержите мое пиво. Нешта сапраўды з вытрымкай у беларускім футболе. Паразка ў дэрбі каштавала працы трэнеру. Прычым трэнеру, які уступіў на пасаду трэнера, ну, там прыблізна 1,5 месяца таму. І прыходзіў ён у статусе такой расійскай зорачкі. Невядома, колькі ён зарабляў у Віцебску, але наўрад ці мала. І тады пытанне, якая логіка ўвогуле была ў МЛ. То бок вы завеце трэнера з іменем і трэнера явна не на маленькія грошы, каб звольніць яго праз 1,5 месяцы? Вось гэта вера ў трэнера, да. Цікавую думку ў сваім ТГ-канале напісаў комментатор Владислав Татур. МЛ напоминает поздний Шахтер, где Романа Григорчука снимали накануне Еврокубков после 13 побед подряд в чемпионате Беларуси. Интересно, кого приведут под ЛЧ? И сапраўды ж сёння адбылося лёсаванне Лігі Чэмпіёнаў, і прям в гэты дзень звольніць. І паводле лёсавання гуляць МЛ будзе супраць румынскага клуба Універсітаце Краёва. Матчы пройдуць у ліпені 7 ці 8 і 14 ці 15. І што тут сказаць? Вось так гэтая каманда выступала ў мінулым сезоне Лігі Канферэнцыі. Адразу пасля лёсавання чытаю каменты, што думаюць заўзятары. Это печально. Проиграли. Это без шансов. Самое сильное. Все, закончили. Спасибо за Евросезон. Повезло так повезло. Наигрались. Лудоманы на вылет. Я думаю, вылет во всех турнирах будет. А что вы думаете, дарэчы? Сапраўды МЛ уже можа на гэтую гульню нават не выходзіць? Пишите свои меркаванні, ці дапамогуць такія перабудовы МЛ. Ці гэта просто нейкая дурка. Я хоть очень люблю Макслайн, но вы чё, клоуны? Ни шагу вперед, дальше меньше. О, до речі, така ще была версия, чему Адзиева звольнили. Тренеры по факту граждане РФ, может им просто визы не дают на выезд. В квалификации Еврокубков ведь нужно будет играть. А по факту играем на чужом поле, тренера нет. Хочешь не хочешь, а руководство вынуждено что-то предпринять. Баланович выведет нас в ЛЧ. Как клубу найти болельщика, если и тренера найти не могут? Добро, давайте на этом разыходзіцца. Дзякую вам за увагу, пишите комментары, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Так вы нам вельмі дапамагаеце. И разом мы тут будем чакаць добрых навін. Пакуль.